Евангелие паводле Яна. Езус сказаў сваім вучням: «Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. І я папрашу Айца, і дасць вам іншага суцяшыцеля, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго і не ведае. А вы яго ведаеце, бо ён з вамі ёсць і ў вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Яшчэ крыху, і свет ужо не ўбачыць мяне. Вы ж бачыце мяне, бо я жыву, і вы жыць будзеце. У той дзень пазнаеце, што я ў Айцу маім, і вы ўва мне, і я ў вас. Хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне. А хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму».